Оранжевый ўзровень небяспекі прагназуюць синоптики на сераду. Чакаецца рэзкае пахаладанне пры моцным ветры до 15-20 метров за секунду. Кароткачасовыя ападкі ўначы +3, +8 градусаў, удзень +7, +12. У чацвер не толькі пахаладае, але па словах синоптыкаў магчымы і мокры снег. Дзённыя тэмпературы ў межах +3, +8 градусаў. У пятніцу ўжо крыху цяплей. Удзень +7, +12. Дажджы кароткачасовыя. Па словах синоптыкаў, у суботу і нядзелю кароткачасовыя ападкі, месцамі навальніца, затое тэмпературны слупок будзе вагацца паміж адзнакамі ў 10-15 градусаў са знакам плюс, а месцамі і да +19.